Рыгор Барадулін, бацьку, не выйшаў ты і ў гэты раз мяне спаткаць, паднесці рэчы. Ля весніц толькі зноў твой вяз крануў галінамі за плечы. Ты мне не падасі рукі, глядзіш удаль з-пад шкла партрэта. Ці бачыш выраз сын які? Скажы хоць слова для прывета. А я чакаў з усіх дарог тебе ў 44-м летом. Колонны ни одной не мог я пропустить за хапком кветок. Хотелось почуть сынок и крикнуть радостное тата. Батьковским был мне кожный крок. Усё и шли солдаты. Который раз сыходзіў снег, домов вернулись суседи. Я кожному насустрач бег и чуў короткое «приедзе». Калі ў крыўдзе мне сябры разіліся падчас бацькамі, тады хацелася наўзрыд заплакаць шчырымі слязамі. Не плакаў я усім на злосць, бо ў хаце быў адзін мужчына. Не ішоў ты, маці маладосць, глыбей заворвалі маршчыны. І зараз еду я здалёк, чакаю ўсё, зайду, а маці мне кажа: «Пазнаеш, сынок, вось у наша ўся сямейка ў хаце». Паверыць цяжка мне таму, што больш не прыйдзеш ты дадому, а шапку я заўжды здыму перад магілай невядомай.